Беларус Ярослав Новікаў атрымаў 40 сотняў арышту ў Арменіі. Ярослава затрымалі 2 лютага пры спробе прайсці грузінска-армянскую мяжу. Пры правяранні дакументаў выявілася, што ў Беларусі Новікаў абвешчаны ў міждзяржаўны вышук на падставе крымінальнай справы аб ухіленні ад вайсковай службы. У Арменіі дапамогу затрыманаму аказвалі праабаронцы з хельсінскай групы. Яны прыехалі да яго на суд 4 лютага ў горад Іджыван. Але працэс зрабілі закрытым, нікога з праваабаронцаў і тых, хто хацеў падтрымаць Новікава, у судовую залу не пусцілі. Адвакат Араік Вапікьян падчас разгляду справы выказваў спадзеў, што Новікава адпусцяць, бо недастаткова доказаў ягонай віны. Тым не менш, а гадзіне ночы армянскі суд вынес беларусу абвінаваўчы вырак – 40 сотняў арышту. Адвакат збіраецца падаваць скаргу на гэткі арышт. Пастанова наконт магчымай экстрадыцыі беларуса яшчэ не прынятая. Геаграфія вельмі важная для беларусаў, якія не хочуць сутыкнуцца з карным рэжымам Лукашэнкі. Краіна максімальнай рызыкі – гэта Расія. Шукаць там бяспечнага прытулка або ездзіць туды, калі вы ўжо ў бяспечнай краіне, ні ў якім разе нельга. Расія можа выдаваць вас нават без высвятлення сітуацыі, афармлення дакументаў. Краіны высокай рызыкі – ўся сярэдняя Азія, Казахстан, Узбекістан, Таджикістан і іншыя. Асобна варта разглядаць Грузію, Арменію і Малдову. Яны лічацца адносна бяспечнымі, бо ўлады хоць і могуць вас затрымліваць, але не выдадуць у Беларусь. Дакладна бяспечна можна пачувацца на тэрыторыі Еўразвязу, ЗША, Вялікай Брытаніі, Нарвегіі, Канады, Японіі. Вядома, гэта не поўны спіс, і паездку ў кожную краіну трэба разбіраць асобна. І мы абмяркуем гэтую сітуацыю з Андрэем Стрыжаком, кіраўніком фонду «Байсол», які ўжо цяпер далучаецца да нашай праграмы. Вітаю вас, спадар Андрэй. Добрый вечер. Ну, вось такі кейс выявіўся з нашым суайчыннікам Ярославам Новікавым, які выязджаў у Арменію, і пры вяртанні ў Грузію аказалася, што на яго заведзеная крымінальная справа ў Беларусі. Наколькі гэта распаўсюджаныя выпадкі менавіта пры мінанні мяжы паміж суседнімі дзяржавамі? Ну, калі мы кажам канкрэтна грузінска-армянскую мяжу, то гэта дастаткова частыя выпадкі. Не скажу, што іх там проста дзясяткі, але час ад часу мы сутыкаемся з сітуацыяй, калі беларусаў спыняюць, затрымліваюць і прымяняюць да іх розныя меры. Гэта армянскія памежнікі. Чаму так адбываецца? Бо Арменія ўваходзіць і у АДКБ, і у СНД, і мае пэўныя дамоўленасці паміж сабой, Расіяй, Беларусю, якія дазваляюць арганізаваць такое падобие агульнай праўнай прасторы. І ў гэтай агульнай праўнай прасторы, канешне ж, абсалютна спакойна перасылаюцца тыя ці іншыя даручэнні ад сілавікоў, тыя ці іншыя вышукі працуюць, міждзяржаўны, напрыклад, міжнародны вышук на ўзроўні СНД, які дазваляе рабіць вось такія затрыманні, як адбылася на днях з нашым суайчыннікам. Што рабіць, каб не трапляць у такія сітуацыі? У прынцыпе, збольшага тыя краіны, якія вы пералічылі, гэта і ёсць адказ на тое пытанне, што рабіць. Адказ просты – не ездзіць у гэтыя краіны. Калі мы кажам канкрэтна пра Арменію, чаму менавіта беларусы туды едуць, бо Грузія мае так званы статус вольнага пасялення на цэлы год. Чалавек можа жыць без всякіх дакументаў дадатковых, без легалізацыі год, але хаця б на дзень павінны выязджаць з гэтай краіны. І таму шмат хто абірае Арменію, ну і трапляюць у такія сітуацыі. Падкрэсліваю, што гэта ўжо не першы такі выпадак. Як вы лічыце, ці ўдасца Новікову абскардзіць рашэнне аб экстрадыцыі, ці ўсё ж такі яго выдадуць з Беларусі, ці былі падобныя выпадкі ў практыцы раней? Сітуацыя складаная тым, што гэты артыкул не палітычны. Ухіленне ад службы ў войску складана вызнаць палітычнай пазіцыяй на сённяшні дзень. Ну, як бы я кажу пра практыку, не кажу зараз пра палітыку ці ідэалогію гэтай сітуацыі, чаму чалавек вырашыў не служыць у войску. Я не ўпэўнены ўвогуле, што чалавек гэта зрабіў свядома. Прынамсі, пра гэта я не чуў, не чытаў, што гэта ягоная пазіцыя як
ухіленца. Але ў гэтай сітуацыі дакладна трэба разумець, што Арменія мае пэўныя абавязкі паміж Сопку і Беларусю. Яна цалкам мае магчымасці праўныя на тое, каб выдаць Ярослава Новікова Беларусі. Паглядзім, як на гэта ўсё будзе рэагаваць армянская прафесійная супольнасць. Мы бачым, што праваабаронцы Арменіі падключыліся да пытання, а ўсё-таки, як ні круці, Арменія гэта дзяржава, у якой троху па-іншаму працуюць взаемаадносіны паміж дзяржавай і грамадствам. Ужо былі такія выпадкі, прынамсі былі такія выпадкі, калі армянскія структуры, прынамсі суды, выносілі дастаткова лаяльныя прысуды, якія датычацца беларусаў, і на маёй памяці з апошніх часоў была толькі одна экстрадыцыя, але там была зусім не звязаная з палітыкай гісторыі, там было штосьці звязанае з махлярствам. Ці змянілася нешта, калі сітуацыя была палітычнай, калі б гэта быў палітычны ўцякач? Я думаю, што значна прасцей было б адстойваць ягоныя правы. Я думаю, што падключыліся б розныя структуры, у першую чаргу беларускія праваабарончыя структуры, якія займаюцца менавіта профільна-палітычнымі пытаннямі. Я думаю, што ў такім выпадку увагі і цікаўнасці да гэтага кейса было б больш. Таму што было больш зразумела, што гэты чалавек мае менавіта палітычныя падставы не вяртацца ў Беларусь. Ці ёсць у гэтых людзей тады магчымасць абараніцца ў такіх краінах, як у Арменіі? Бо нават суд з Ярославам паказваў, што суддзя выдаляўся, паседжанне было закрытым. Ну, вось такія існуюць прыкметы ўсё ж такі непразрыстасці гэтага паседжання. Ну, гэта ўжо пытанне да нашых армянскіх калег, якім чынам там пабудаваная ў іх сістэма, ці з'яўляецца яна адкрытай, дэмакратычнай, справядлівай, мае на ўвазе судовая сістэма. Ведаю, што ёсць з гэтым праблемы і пытанні, але ясна, што гэта дастаткова нестандартная сітуацыя, як любая гісторыя з экстрадыцыяй заўсёды мае пад сабой вось гэты момант міжнародных адносінаў. Таму такія справы звычайна разглядаюцца дастаткова шчыльна. Я, напрыклад, слаба сабе магу прыгадаць, каб беларускі суд працаваў да першай гадзіны начы, вырашаючы лёс нейкага там чалавека. Ясна, што сітуацыя непроста, ясна, што за гэтыя 40 сутак яшчэ шмат чаго можа адбыцца, але тым не менш, я думаю, што шанец на тое, што Ярослав не будзе экстрадзіраваны, ён значна большы, чым калі б, напрыклад, ён апынуўся ў нейкай іншай краіне, якая больш шчыльна супрацоўнічае з беларускім рэжымам, і з Расіяй таксама. Ці, можа быць, вы сутыкаліся з такімі выпадкамі, калі беларускія ўлады дасылалі запыт, нейкую іншую падставу для вышука чалавека, а пазней, калі распачынаўся суд, аказвалася, што гэта палітычны уцякач. Ці былі такія выпадкі, і ці варта асцерагацца таксама? Ну, такія механізмы беларуская ўлада выкарыстоўвала на пачатку. 20-21 год такіх гісторый хапала, і яны але гэта не надта частая гісторыя, насамрэч. Бачу, што я троху праваліўся, я так разумею. Так, яшчэ раз паўтару. У 20-21 годзе беларуская ўлада спрабавала выкарыстоўваць гэты праўны механізм міжнароднай праўнай дапамогі паміж рознымі краінамі. Але фактычна гэты механізм не працаваў, працуе ён зараз збольшага з тымі краінамі, якія былі пералічаны, у першую чаргу, канешне ж, з Расіяй. Так што, можа быць, спробы такія і робяцца, у тым ліку і спробы ўплываць на нейкія працэсы праз Еўрапол і Інтэрпол, але яны зараз не прыносяць нейкага плёну для беларускіх сілавікоў, бо сістэма беларуская, яна фактычна выключаная з сусветнай сістэмы барацьбы са злачыннасцю, калі мы кажам менавіта пра такі кантэкст менавіта палітычнага пераследу. Сярод бяспечных краінаў называўся еўрапейскі краіны Еўрапейскага звязу, ЗША, Вялікая Брытанія, Нарвегія, Канада, Японія. Але як патрапіць у гэтыя краіны, калі вам ужо прыйшла позва, або калі на вас ужо распачатая крымінальная справа, адміністратыўны працэс нейкі ў краіне? Ну, ёсць розныя магчымасці. Адна з іх гэта звярнуцца па кансультацыю да нас у Байсол. Мы маем дастаткова шырокі інструментарый, які дазваляе людзям апынуцца ў бяспечнай кропцы, знікнуць у небяспечнай, апынуцца ў бяспечнай. Гэта дастаткова шмат розных магчымасцяў. Гэта працуючы механізм, які мы выкарыстоўваем штодня. Так што хіба што з самых такіх
парадаў практычных я магу сказаць, што калі вы апынуліся ў сітуацыі, якой вы не ведаеце, як пакінуць Беларусь альбо Расію, у першую чаргу паспрабуйце пракансультавацца ў нас, таму што шмат якіх гісторый маюць развязанне, якім мы валодаем. І давайте паслухаем яшчэ адно меркаванне. Алесь Михалевич, адвакат і кіраўнік адвакацкага бюро Legal Status, пракаментаваў Белсату, што ад дэпартацыі ў родную краіну, дзе чалавеку небяспечна, можна ўратаваць другое грамадзянства або пастаянны від на жыхарства ў бяспечнай краіне, а таксама статус уцекача. На дадатак ён патлумачыў, якіх краінаў варта пазбягаць, каб не трапіць пад пагрозу дэпартацыі. Агульны прынцып, чым большае вяршэнства права, тым лепей. Слухаем. Чым больш прававая краіна, тым менш праблемаў, звязаных з дэпартацыяй, можа ўзнікнуць. Чым лепшая прававая сістэма ў краіне, чым больш яна дэмакратычная, тым лепш. І гэта не залежыць ад узроўню эканамічнага развіцця краіны. Напрыклад, Аб'яднаныя Арабскія Эміраты багатая краіна, але не можа пахваліцца развітай прававой сістэмай і гарантыяй правоў чалавека. Любая краіна можа быць перавалачнай базай пры адсутнасці крымінальнай справы, але пагрозе ўзнікнення такой. Ды лепш Грузія, чым Расія, лепш Албанія, чым Сербія. Выбірацца з Беларусі варта паводле прынцыпу пошуку найбольшага ўзроўню бяспекі. Вось прагучала лепш Албанія, чым Сербія, але звычайны беларус, адкуль ён ведае гэтыя прынцыпы, як абіраць краіну? Ці існуе нейкі механізм праверкі, ці можаце нешта параіць? Механізм праверкі – гэта эксперты. Трэба звяртацца да людзей, якія ў гэтым цямляць. Ось, напрыклад, зараз прыведзеная цытата Алеся Михалевича – гэта чалавек, які з'яўляецца экспертам у гэтым пытанні, які дастаткова шмат і доўга працаваў у гэтым кірунку. Таксама мы з'яўляемся экспертамі як арганізацыя, якая займаецца гэтымі пытаннямі. Да нас таксама можна звяртацца. Так што нейкага алгарытма, тэхналогіі, механізма альбо сайта, на які ты можаш зайсці і праверыць вось гэтыя пытанні, хіба не існуе. Але, на шчасце, ёсць структуры, якія займаюцца гэтымі пытаннямі і ўвесь час адсочваюць сітуацыю, робяць маніторынг кейсаў, якія адбываюцца з тымі ці іншымі краінамі. Ну і, канешне ж, мы маем разуменне аб тым, куды, як, якім чынам можна ехаць, так, каб гэта было максімальна бяспечна. Але самае галоўнае, што трэба памятаць, што 100% бяспекі ў гэтых працэдурах, у гэтых працэсах хіба не існуе. Так што трэба быць гатовым да таго, што чым раней ты з'ехаў, калі ты знаходзішся ў зоне небяспекі, тым больш шансаў табе, што ты гэта зробіш паспяхова. Чым даўжэй ты будзеш знаходзіцца ў зоне небяспекі і накапліваць розных фактараў, якія будуць абмяжоўваць твае магчымасці, там крыміналкі, адміністратыўкі, ўсё астатняе, тым складаней будзе цябе эвакуяваць. Калі ўжо затрымалі, ці можа Байсол дапамагчы ў такіх краінах, як Арменія і Азербайджан? Да нас часам звяртаюцца людзі, якія трапляюць у нейкія непрыемныя сітуацыі. У розных краінах, зараз не буду казаць, пра якія ідзе гутарка. Часам наше ўмешальніцтва з'яўляецца дастатковым, і нашыя лісты, у якіх мы апісваем, што за сітуацыя з чалавекам, каб троху змяніць гэтую сітуацыю для яго. Але ўсё-такі, яшчэ раз падкрэсліваю, што не трэба спадзявацца, што хтосьці вас выцягне з той краіны, в якую вы па сваёй уласнай волі прыехалі. Гэта заўсёды ёсць вельмі моцная праблема і каштуе вялікіх дыпламатычных высілкаў нават з тымі краінамі, якія збольшага нармальна ставяцца да такога кшталту просьбаў, як казаў Алесь Михалевич, калі ёсць, напрыклад, у вас нейкі від на жыхарства ў іншай краіне, вось гэтая краіна можа за вас заступіцца. Заўсёды гэта ручны, неаўтаматычны, складаны працэс. Таму, калі ласка, не падвяргайце самі сябе небяспецы, не наражайце гэтай небяспецы сябе і не рабіце вялікай працы іншым людзям. Дбайце пра тое, каб знаходзіцца на бяспечнай тэрыторыі, і калі абіраеце там месца для адпачынку ці для сустрэчы са сваімі сваякамі, пачытайце хаця б, што пра гэта ўжо напісана ў тым самым інтэрнэце, бо вельмі шмат розных гісторый, розных кейсаў, і можна зрабіць свой уласны вывад з таго, што рабіць і чаго не рабіць. Ці ва ўсіх краінах еўразвязу бяспечна, калі мы разгледзім, напрыклад, Венгрыю, так, дзе кіраўніцтва сябруе з рэжымам Пуціна, то як, напрыклад, тым жа самым ухілістам быць там, ці могуць яны пачувацца бяспечна?
На сённяшні дзень не было ніводнага выпадка выдачы беларускіх грамадзянаў беларускаму рэжыму з тэрыторыі Еўразвяза, калі мы кажам менавіта пра такой вось палітычны складнік. Таму я думаю, што усе краіны Еўразвяза можна лічыць бяспечнымі. Ёсць некаторыя акалічнасці з Кіпрам, бо там дастаткова складаная сітуацыя з выкананнем гэтых абавязкаў узаемных абароны людзей на тэрыторыі Еўразвяза, хіба што, але гэта таксама адзінкавыя нейкія факты, адзінкавыя нейкія гісторыі, якія больш тычацца расійскіх апазіцыянераў. Беларускім людзям, якія ўдзельнічалі ў пратэстах, краіны Еўразвяза лічацца бяспечнымі. Прынамсі, у нас не было падставаў лічыць адваротнага і не было сітуацый, у якіх мы маглі б там сказаць, што нейкая краіна Еўразвяза з'яўляецца падкрэслена небяспечнай і непажаданай для візіта людзям, якія пераследуюцца ў Беларусі па палітычных прыкметах. Але тым не менш у краіне Еўразвязу таксама могуць затрымаць на запыт. І што ў такіх выпадках рабіць, да каго звяртацца, што памятаць? Безумоўна, могуць, напрыклад, былі сітуацыі з Італьянскай рэспублікай, дзе адбываліся падобныя падзеі, дзе людзей затрымлівалі па нейкіх такіх камбініраваных справах, калі чалавеку там прад'яўлялася, напрыклад, махлярства, а ён насамрэч пратэстоўца, і вось нейкім чынам там яго за ягоны бізнес спрабавалі падцягнуць. Што рабіць? Абавязкова звязвацца з мясцовымі адвакатамі і даваць даручэнне для адвакатаў, каб тыя звязваліся з беларускімі актывістамі, з прадстаўнікамі тых жа народных амбасад, напрыклад, з прадстаўнікамі офіса Светланы Ціхановскай, з Байсолам, і каб гэтая гісторыя абавязкова атрымлівала медыйную падтрымку. Таму што мы зараз кажам з вами пра еўрапейскія краіны, якія маюць развітыя інстытуты, у тым ліку і грамадскага меркавання, і медыа, і гэта вельмі важна, каб гэтыя гісторыі мелі медыйную падсветку. Тады значна больш шансаў на тое, што на гэтыя кейсы будуць звяртаць больш увагі і больш шчыльна іх разглядаць.